Прывітанне, мае шаноўныя сябры, вітаю вас на новай гульні, якая з'яўляецца на маім канале, але ўсім вядомай Farming Simulator 25. Тут мы будзем з вами будаваць сваю ферму, як заўсёды, ва ўсіх частках, але гэта будзе трошкі незвычайна. Гэты фармат я, шчыра вам кажу, спёр у іншых асобаў, спадзяюся, вам ён зойдзе. Ну, вось мы і на месцы. Мы прыехалі ў мястэчка, якое завецца Зялёнкаю, адразу пасля заканчэння нашага універсітэту, дарэчы, гарадзенскага. І вырашылі звязаць сваё жыццё з аграэканомікаю, як і яшчэ назваць не ведаю, але з зямлёю працаваць на ёй, атрымліваць нейкія прыбыткі і ўсё так. Трэба пачынаць неяк наново. Усё, што ў нас маецца, гэта 100 000 евра, якія дасталіся нам ад бацькоў у якасці, так бы мовіць, выпускнога бонусу. Вось. Але да свайго бізнеса яны мяне не дапусцілі і сказалі, што ляці, сынку, выконвай свае мары. Што ж такое Зялёнка? Чаму менавіта тут? Проста гэта найбольшае увасабленне маіх родных мясцінаў, скуль я выйшаў, так? Гэтае мястэчко, яно даволі маленечкае. Вось, як бачыце, прыблізна на 100 дамоў, але пры гэтым пры ўсім мае велічэзны патэнцыял. Тут ёсць вялікія перапрацоўчыя заводы, тут ёсць рака, як вы бачыце, на якой мы будзем з вами адпачываць. Вось, ну і шлях, канешне, які праходзіць паўз усё мястэчка з вялікай колькасцю палёў. Я не ўпэўнены, што мы будзем здольныя зараз купляць нейкае поле, бо каб яго абрабляць, нам трэба тэхніка, праўда? А 100 000 гэта, на ўсяляк выпадак, зусім мала. Гэтае вялікае поле, напрыклад, каштуе 555 000 евро. А вось, напрыклад, такое малое ўжо 60. 34, 26 і ўсё такое. Добра. Зямля тут каштуе няшмат, як бачыце, мы можам сабе дазволіць адразу з куплі невялічкага поля, якое будзем вырошчваць. Але асноўны наш прыбытак будзе звязаны хутчэй за ўсё з працамі, якія можам тут выконваць вось дзеля гаспадароў, так бы мовіць, уласнікаў мясцовай зямлі. Напрыклад, такіх як Бен, Волтер, Дэвід, дарэчы, такі самы малады, як я, толькі скончыў іншую вышэйшую установу навучальную. Вось. Таму, першасна, давайце знаёміцца. Усё ж такі нядобра, калі ты прыехаў, ды і ні з кім не пазнаёміся ў гэтым мястэчку. Жыць нам пакуль што няма дзе. Магчыма, вось толькі, калі нам гэты добры чалавек дазволіць. Як сабе зваць? Nice to see you. Волтер, вітанечкі. Што ты з сябе уяўляеш? Heard of one old chap who started jogging. 80 years old he was at the time. And then he went on and did it for another 30 years. Can you believe it? Isn't that inspiring? But help me, kiddo. What do you do for fun? Цікавыя, канешне, варыянты, якія ён прапануе нам. Але так, мы займаемся фермерствам. Мы б хацелі пабудаваць сваю ферму. It doesn't hurt to try something, whatever it is. Well, might hurt my old bones, maybe. I'll let you know if I found something. Until then, I guess it's back to farming. Можа, я тобі дапамагу чымсьці? Гэта не зусім падыходзіць чалавеку, які скончыў і атрымаў вышэйшую адукацыю. Ну, але калі ў цябе іншай справы няма, што мне патрэбна дзеля гэтага? How do you want to do it?
Ну, конечно, мне патрэбная дзеля гэтага тэхніка. Поле 71. Ці поле 71 адсюль далёка. О, дарэчы, гэта акурат тыя кавалкі поля, якія мы сабе абралі патэнцыйна для набыцця. Таму давайце я прапаную адразу бегчы ў краму, дзе нас павінна чакаць тэхніка, якую мы павінны выкарыстоўваць для збору камянёў. Гэта ж не наша тэхніка, ці наша? Нас саджаюць адразу ў John Deere 6R. Нішто сабе. То бок дыплом нашай вышэйшай адукацыі кажа людзям аб тым, што мы можам. Яны, прабачце, могуць нам давяраць. Чапляем, дарэчы, наш зборачны прычэп. І едзем на 71-е поле. Не сказаць бы, што я вельмі задаволены такой аперацыю, але пакуль мы толькі знаёмімся з мясцовымі, мне падаецца, тут абіраць нешта нам, ды носа свайго адварочваць не трэба. Проста трэба быць нібы па-свойску, разумееце? Калі нас просяць нешта зрабіць, лепш гэта зрабіць. Так, тут нам трэба паехаць направа. Вось тут бы я скараціў. Так, як я і падазраваў, тут сажалка. Ці не, тут... ну так, тут просто ручай нейкі. Тут лёгка праскочым на іншы бок і спакойна даедзем да поля, якое нам трэба прыбраць. Калі вось так дапамагаеш гэтым жыхарам мясцовым, якія ўжо тут даўно маюць сваю ўласнасць, вось, дык мне падаецца, гэта лепшая ўмова, каб звязацца з імі, так, правда? Давайце пачынаць. Поле невялічкае, зусім. Я лічу, што мы справімся даволі хутка. Ну, вось і добра, як бачыце, мы ўжо хуценька справіліся з гэткаю працу. Давайте паглядзім, колькі ён нам заплоціць за яе. Так, нашыя кантракты. Актыўная. Гэта правал.
529 ён нам плаціў за... Трэба было, ведаеце, скіпнуць гэты кантракт. Мінус 430. Ну што ж, будзе нам навука, што ўсё тут не бескарысна. І усялякія старыя людзі проста жадаюць нас падмануць. Итак, трапілі мы ў махлярскую пастку. Трэба будзе нешта выдумляць не іншае, правда ж? Калі мы не можам палягаць на нашых суседзяў, якія не зусім, я так разумею, добразычлівыя да нас, я лічу, нам трэба купляць поле, так, абрабляць яго і з гэтага жыць. Пры гэтым купляць сваю тэхніку, абслугоўваць і такім чынам багацець, правда ж? Можа, кагосьці мы будзем вынаймоўваць тут, але я спадзяюся на тое, што адукацыю, якую мы атрымалі, яна нам дапаможа, і у нас все атрымаецца як належыць. Так, што ж у нас тут вырошчваецца? Як бачыце, 70-71 поле у нас увогуле нічым не засеянае. Магчыма, нам будзе лепш яго і купіць. Гэтае каштуе 34 тысячы, 26 тысячаў, 0,45 гектараў, а гэта 0,57 гектаров. Так, 0,52 і 31 тысяча. 72 поле зараз выглядае вельмі прывабнае. Гектар за 63. О, ужо лепш. 57. Гэтае поле лепшае за тыя, што злева знаходзіцца. Каб нам абрабляць зямлю, нам патрэбны трактар. Нам патрэбная сажалка, безумоўна. І каб пазбавіцца таго, што там зараз расце, бо камбайн нам не па карману. Зараз у нас верасень. Жнівень. Гэта ж жнівень. Давайте адкрыем меню. Па-першае, трэба паглядзець адразу ужываныя прадметы. Што ў нас ёсць сярод ужываных прадметаў? Нічога. І гэта кепска. Канешне, мы возьмем в такім выпадку себе маленькі трактар. Пасля аналізу ведаеце, што магчымасцяў нашых фінансавых выявілася тое, што нам не хопіць на жыццё, на пачатак нават нашага бізнесу. Мінімальнай сумы прыйшлося ісці ў банк і прасіць пазыку. Як бачыце, мы можам прэтэндаваць на 500 тысячаў еўра пазыкі і мяркую, што нам у гэтым выпадку будзе шмат чаго аддаваць. Але мне падаецца, гэта нам дазволіць купіць як тэхніку, так і зямлю неабходную для абраблення. Што я мяркую зрабіць у бліжэйшай будучыні? Па-першае, мы купім усю тэхніку, якая нам будзе патрэбная для вядзення гаспадаркі. А гаспадарка наша будзе заключацца ў тым, што мы будзем фармаваць і загатаўляць ці то сенаж, ці то сена. Хутчэй за ўсё сена, таму што там варушылка тут трэба будзе патрэбная. Таму на эканамічным факультэце быў адзін прафесар, які мне даваў неяк парады. Спачатку мы купляем тэхніку неабходную нам для апрацоўкі нашай зямлі, потым знаходзім зямлю як мага больше плошчы, і засаджваем гэта ўсё травою. Бо траву аднаўляць штогод нам не трэба, а грошы яна будзе прыносіць штогод. Няхай сабе без угнаенняў, няхай сабе без дадатковай абробкі, але гэта будзе пастаянная крыніца нейкага прыбытку. Таму менавіта так і будзем рабіць. Банк нам пацвердзіў крэдыт, мы яго ўзялі, а таму зараз мы проста ідзем да крамы. На жаль, тэхнікі, якую мы маглі зараз купіць, якая была ўжываная, мы не можам. Нічога нас тут не задавальняе, гэтае нам усё не патрэбнае. Так. Што тычыцца трактароў? Для нашых цэляў мне патрэбны будзе толькі сярэдні трактар. 86R, канешне, вельмі прываблівы, але ягоны кошт 182 тысячы занадта вялікі. Колькі у нас тут? 454 літры, 40 км/г, важыць столькі, 160-225 конскіх сілаў.
Тут 180-200. Фент 203, як бачыце, пры гэтым яго ну. Ну вось Вальтра. Вальтра, як заўсёды, Вальтра выглядае найбольш прываблена і па цане, і па магутнасці рухавіка. Вельмі, вельмі добрая тэхніка, таму, магчыма, хутчэй за ўсё, мы яе і пакінем у сабе. Яшчэ ёсць Аграстар, Дойцфар, дарэчы, неблагі, 230 конскіх сілаў. І пры гэтым цана, так, удвая меншая. Таму Дойцфар перамог. Абіраем яго, каб нам, так, у яго гэтыя вілы ёсць, калёсы застаюцца стандартнымі, вілы уперад мы не можам павесіць, таму мы купляем гэты трактар. Добра. Што да яго нам будзе трэба яшчэ? Нам да яго будзе патрэбны, па-першае, прычэпы рознага кшталту, напрыклад, для кашэння травы. На пакос. Зараз знойдзем. Зернавыя, спецыяльныя. Вось яно пасвішча. Так, 3 метры, 8 метры. Гэта ззаду чапляецца, гэтае спераду. Тут 3-4, не. Будем купляць кун. Бо ён нам больш падыходзіць. Для таго, каб загатовіць сена, дарэчы, давайте глянем, з вами ведаеце, што колькі каштуе у нашым свеце сена ці трава. 49 еўра. Дарэчы, у студзені лепш за ўсё прадаваць, у студзені і лётам прадаваць. То бок нам недзе трэба будзе гэтую траву накапічваць. Ага. Так, а сена? 62. Дарэчы, у 1,5 разы больш, правда? Ну, не ў 1,5. На 13 еўра больш. Гэта прыблізна 15%. На 15% не. 13 еўра ад 49, гэта 30%, амаль што. 30% больш. На 30% больш, гэта азначае, што лепш нам рабіць сена і загатаўляць яго. Так, таму варашылкі нам патрэбныя. Порцінгер, наколькі я памятаю, гэта зусім малая, але, дарэчы, сама ж. Тут 8,9 метраў, тут 8,2, тут 4,4. Так, ну гэта зусім не зграбна будзе. То бок нешта вось з гэтых двух, ну, няхай будзе сама ж, ён больш падходзіць нам па колеру, не? Так, купілі, добра. Потым мы ідзем за прылады, якая будзе рабіць валокі. Якая будзе збіраць нам валок. Я лічу, што сама ж таксама падыходзіць лепш за ўсё, правда? 8,4. І пры гэтым цана задавальняючая. Потым гэтыя валкі нам трэба будзе збіраць у такія, шчыра кажучы, не ведаю, але як, ведаеце, як танны варыянт, ён нам падыходзіць. Што вось гэта у нас? 16 кубічных метраў. Усё, так бы мовіць, танна. Усё танна, і гэта нам будзе лепш. Лепш, таму што мы проста будзем у адзін бок гэта скідаць, каб яно там расло. Так, ну і прадаваць. І так, па сутнасці, мы набылі ўсё, што нам патрэбна для вядзення нашага бізнесу. Апроч сажалкі. Сажалку мы возьмем у аренду, калі набудзем сабе поле. Таму я прапаную зараз ісці да мапы і шукаць поле. Прыблізна нам трэба, я так разумею, паколькі нас засталося амаль што 400 000 еўра, нам трэба поле у
межах 300 тысячаў, бо 95 нам спатрэбіцца на першы час, бо зараз зіма наступіць, правда? Надыходзіць у нас ужо жнівень, то бок зараз пачнецца восень. Мы будзем працаваць на гэтых людзей, якія тут ёсць, толькі на сваёй тэхніцы, каб яны нас не падманулі з коштамі на вынаймаванні гэтай тэхніцы. Правда, як адбылося з Волтэрам. Зараз мы ўжо ведаем, што яны нам хлусяць. Так, і проста карыстаюцца нашымі паслугамі за бясплатна. Пры гэтым мы яшчэ плацім больш за аренду. Таму 300 тысячаў, лічу, гэта максімальны наш бюджэт. Давайте шукаць поле, якое гэтаму параметру задавальняе. Добра, 229 тысячаў вельмі добра. 257 таксама добра. 550 ужо па-за межамі нашых магчымасцяў. Вось гэтае поле задавальняе усе мае патрэбы. Пры гэтым яно каштуе трохі менш. Усё. Што нам трэба зрабіць? Нам зараз усё гэта трэба з сабою ўзяць і перавесці. Так, ну вось мы прывезлі ўсё наше абсталяванне, якое нам патрэбна будзе для загатоўкі сена, каб потым прадаваць яго ў студзені ці лютым. Калі найвышэйшыя кошты. Добра, мне падабаецца пакуль што. Што ж мы будзем рабіць? Што ж мы будзем рабіць з нашым бураком? Апрацоўваць не буду. Бачыце, зелле ёсць, але да збору ураджаю мы гэта рабіць не будзем. Што тут у нас угноена, не угноена, мяне ніякім чынам не кранаецца. Я ўпэўнены, што мы атрымаем усё роўна нейкі плюс, калі будзем збіраць гэта нават з арендаваным камбайнам і арендаваным прычэпам. Дарэчы, магчыма, і не арендаваны, магчыма, мы яго купім, бо ў нас грошай пакуль што выстачае для прычэпаў, каб вазіць гэтыя буракі. Я спадзяюся, што там будзе прычэп, які можа вазіць не толькі буракі, але і зерне і ўсё астатняе. Дзеля чаго нам патрэбна гэта будзе? Дзеля таго, каб мы маглі браць кантракты. Мы зрабілі свае высновы з тых кантрактаў, якія нам тут даюць у гэтай вёсцы, і пераправяраць усе гэтыя кошты, каб нас зноўку не падманулі і мы не аказаліся ў мінусе пасля аказання паслуг сваіх, праўда? Што нас не забівае, то нас робіць мацней, правда? Мы з вами пабачымся ў наступнай серыі. На бягучай серыі мы пакуль што скончым. Вось, як заўсёды, падпісвайцеся, ставце падабайкі, падтрымлівайце вольных беларусаў і падтрымлівайце Украіну. Усім пакуль.